400 чалавек, як адзін, на галоўнай плошчы Бабруйску дэкларуюць нязгоду з трэцім дэкрэтам. Людзі падпісваліся за вызваленне ад падатку на дармаедства, ды казалі пра іншае набалелае пытанне. Беспрацоўе, высокія кошты, ды нізкія заробкі. Мне 22 года, искал работу, но я не могу ее найти, потому что по заводам на одно рабочее место очень много людей, и работы нигде нет. Нас и так поставили сейчас в такие условия, и политические, и экономические, и покуда, если мы не скажем свое четкое «нет», декрету номер 3, в нашей жизни будет много каверзных ситуаций, и власть нас просто будет гнобить. Сустаршыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі нарадзінец Бабруйску Віталь Рымашэўскі заклікаў прысутных пратэставаць супраць дэкрэту надалей. З гэтым самым лозунгам у Берасці каля 300 чалавек прайшлі ад плошчы Леніна да будынку аблвыканкаму. У натоўпе людзі рознага веку і сацыяльных слаёў. Некаторыя прыйшлі сем'ямі, як і ў іншых гарадах. Пратэстуюць не толькі тыя, хто атрымаў лісты шчасця. Сегодня безработный, завтра работный, послезавтра пенсионер, послезавтра, все мы, все. Если мы не будем проявлять поддержку друг другу, то какая же мы нация, какое наше сплочение? Меня самой это вообще непосредственно не касается. У меня с этим вроде бы все в порядке, и бумажек не приходило, но я считаю, что против неправильных законов мы должны сказать свой «нет». Я тоже, как вы, там, не тунеядец, но любой может оказаться тунеядцем в любой момент. Да и вообще в нашей стране полная, сами знаете, что. В поликлинику иду, плачу. За комиссию иду, плачу. Ребенку в школу, деньги, сбор, питание, все плачу. Какой я тунеядец? Пратэст скончыўся на вуліцы Савецкай, дзе скандавалі «Баста». 300 чалавек сабраліся і на пратэсце ў Баранавічах. Шмат хто казаў, што прыйшоў на мітынг упершыню ў жыцці. Муж второй месяц сидит без работы, потому что на организациях руководители не могут закупить материалы. Дети были в прошлом ИП, их задушили налогами. Торгую, я вижу, как стонут люди, как они питаются. Но люди мало приходят, потому что они боятся потерять работу даже за 200 рублей. Побачыўшы здымачную групу Белсату, людзі падыходзілі не толькі, каб распавесці пра набалелае. Мне хотелось бы стать себе ад усіх выказаць удзячнасць телеканалу Белсат за вашу працу. Гучалі і словы надзеі. Тыя, хто ўладамі незадаволены ўжо даўно, адчулі, што змены не за гарамі. Я считаю, что этот год мы сделаем то, что мы хотим сделать. Этот год реально год перемен. Баранавіцкі актывіст Мікалай Чарнавус адзначыў, што вынікамі акцыі задаволены. Нас поддержали, пришли не только жители города Барановичи, приехали из других городов: Береза, Ивацевичи, Ляховичи. Люди подходили, благодарили из деревень близлежащих города и даже не близлежащих. Перад прысутнымі выступіў Анатоль Лябедзька. На ягонае меркаванне Баранавіча пасля доўгіх гадоў прабудзіліся ад палітычнай комы. Прагучала вельмі моцнае пасланне для мясцовых уладаў. Патрэбна павярнуцца тварам да людзей. Гэта моцнае пасланне для тых, хто не прыйшоў сюды, пакуль наглядае там з сваёй кватэры праз вокны. Людзі, перастаньце баяцца. За вас ніхто не вырашыць вашы праблемы. У Баранавічах, як і ў Бабруйску ды Берасці, людзі дамовіліся пратэставаць надалей і дамагацца не толькі адмены дэкрэту. Марина Вашкевич, Белсат.